Якога колеру вайна? Мая дачка ў мяне спытала. Я падумаў, што яна пад колер шэрага металу, пад колер шэрых шынялёў, пад колер шэрых папялішчаў, пад колер пылу тых дарог, дзе ў гільзе вецер грозна свішча. Ды вочы я закрыў на міг, і мне прыпомніўся чырвоны, чырвоны колер слоў маіх, і ран салдацкіх незагоеных, агонь чырвоны ў вокнах хат, сцягоў святы чырвоны колер, чырвоны колер кананад, што не забудуцца ніколі. Якога колеру вайна? Уладна, в памяці сплывае, бінтоў шпінтальных белізна, матулі, галава сівая, і страху пабялелы твар, і белы колер масхалата, і снег, што ўжо не раставаў на вуснах паўшага салдата. А я ж у памяці нясу яшчэ жахлівы колер чорны, удоў і сірат незлічонных, і чорны дым парахавы, дзе чорны колер у травы, што агнямётамі палілі. Якога колеру вайна? Я б расказаў, да сцэне мала, але на руках яна маіх ужо даўно салодка спала. Вайна! Трэці суткі, як она пачалася. Ударыла, як гром з яснага неба, аглушыла, і я ніяк не магу апомніцца. Не толькі цяпер, пасля бою, пасля першых выбухаў бомбаў і нашых няўмелых стрэлаў гудзіць у вушах. Не, гэты звон і гул у галаве з'явіліся адразу ж, як толькі я, першы на батарэі, пачуў аб вайне. І страх, не сорамна прызнацца ў гэтым. Страх таксама запаланіў душу. З першых хвілін. Увесь час думаю пра смерць. Няўжо гэта канец? У 21 год. Дзіўная рэч, ці даўно быў той час, калі я любіў чытаць пра вайну. Як, напэўна, многія мае равеснікі у потай мары аб ваенным подзвігу. Мне здавалася, што адразу ж я адолею зрабіць нешта такое, што праславіць маё імя і выратуе чалавецтва. Цяпер я думаю, якое гэта шчасце жыць на зямлі, у міры, цішыні. О, каб дажыць да такога дня!